Абмеркавалі ключавыя пытанні забеспячэння ваеннай і грамадскай бяспекі, а таксама задачы, якія кіраўнік дзяржавы паставіў перад канцэрнам. Ваенная бяспека краіны сёння захоўваецца ў няпростым палітычным становішчы. Ілля Ікан нагадаў аб стратэгічным значэнні членства Беларусі ў АДКБ і саюзніцкіх адносінаў з такімі дзяржавамі, як Расія і Кітай. У якасці прыкладу ўмацавання абароннага патэнцыялу ён прывёў распрацоўку айчыннага ракетнага комплексу «Полонез» і размяшчэнне на тэрыторыі краіны сучасных сістэм узбраення ў рамках саюзніцкіх дамоўленасцяў. Обороноспособность Беларуси – это не только про вооруженные силы, это не только о мощи нашего силового блока, это о нашем рациональном подходе к труду, о нашей щепетильности, о нашей старательности, о том, как мы относимся к своему делу, о том, как мы каждый на своем месте отдаемся своему долгу, своему труду. Без увагі не засталіся напрамкі развіцця нафтаздабываючай галіны на бліжэйшую пяцігодку. Кіраўнік дзяржавы паставіў дакладныя задачы – імпартазамяшчэнне, развіццё и выкананне паказчыкаў. Беларусьнефть занимается на территории Республики Беларусь, собственно говоря, реализацией в розницу и в опт, и обеспечивает, по сути дела, больше 70% белорусских потребителей топливом. Все это топливо нашего происхождения белорусского с двух нефтеперерабатывающих заводов. И, соответственно, доступность, оперативность, соответствие требованиям потребителя и получение сопутствующих услуг – это цель, это задача. Асаблівая увага якаснаму аказанню паслуг на заправках. У прыватнасці прадастаўленню харчавання, гарачых напояў, каб аўтааматары атрымлівалі добрыя ўражанні і вярталіся зноў.